Сёння на плошчы мы бачым інсталяцыю, прысвечаную палітычным вязням. Гэтыя рэчы на вешалках быццам людзі, якія трапілі ў палон рэжыму. Іх колькасць значна большая, і жахліва ўявіць, колькі цудоўных беларусаў і беларусак мараць пра свабоду, знаходзячыся за кратамі. Важна падтрымліваць іх і не забываць, пакуль усе палітвязні нарэшце не выйдуць на волю. Нагадаю, што некаторыя з іх ужо ніколі не змогуць быць з намі у гэтым жыцці. Вітольд Ашурак, Алесь Пушкін, Мікалай Клімовіч, Ігор Леднік, Вадим Храсько, Александр Кулініч.